Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Ірына Габрукович. У эфіры навіны час мясцовы. Сёння ў выпуску. На вернасць радзіме і народу Беларусі. У Маладзечанскім раёне ваенна-абавязаны тэрытарыяльных войскаў у нядзелю прынялі ваенную прысягу. Я ведаю, рэспубліканскі тэлепраект распачаў новы сезон. Маладзечанскія школьнікі паспрабавалі свае сілы на раённым этапе. Перамаглі з лікам 4-2. Дынамо Маладзечна ў суботу ў хатнім матчы абыграла хакейны клуб «Нёман». У Маладзечанскім раёне ваенна-абавязаныя тэрытарыяльных войскаў у нядзелю прынялі ваенную прысягу. Урачыстая цырымонія прайшла ў рамках планавага вучэбнага збору тэрытарыяльных войскаў. У ім бяруць удзел ваеннаслужачыя, прызваныя з запасу. На працягу 3 тыдняў яны аднаўляюць навыкі абыходжання са зброяй і вайсковай тэхнікай, авалодваюць асновамі тактычнай падрыхтоўкі, неабходнымі для вядзення сучаснага бою. Да прысутных звярнуўся старшыня Маладзечанскага райвыканкама, пажадаўшы байцам тэрытарыяльных войскаў стойкасці і поспехаў. Вы основа нашей местной обороны, надежный щит нашего родного края. Территориальные войска – это сила, которая рождается из единства армии и народа. Это люди разных профессий в мирное время, которые в час испытаний готовы сплотиться, чтобы защитить свои дома, свои семьи, свои города и деревни. Мэта збораў – зладжванне, атрыманне і аднаўленне навыкаў, каб эфектыўна выконваць задачы, якія стаяць перад тэрытарыяльнай абаронай. А гэты дзень асабліва запомніцца тым ваенна-абавязаным, якія ва ўрачыстай абстаноўцы прынеслі клятву на вернасць беларускаму народу. Удзел у мерапрыемстве прынялі і выхаванцы ваенна-патрыятычных клубаў нашага горада. Школьнікі змаглі азнаёміцца з узбраеннем тэрытарыяльных войскаў, паглядзець і дакрануцца сваімі рукамі. У ходзе вучэбнага збору ваенна-абавязаныя вывучаюць склад і прызначэнне органаў кіравання тэрытарыяльнай абаронай і воінскіх часцей тэрытарыяльных войскаў, арганізацыйна-штатную структуру. Разглядаюцца метады абароны важных аб'ектаў, барацьбы з незаконнымі ўзброенымі фарміраваннямі і многае іншае. Таксама праходзяць заняткі па агнявой, інжынернай і тактычнай падрыхтоўцы, адпрацоўка задач у рамках камандна-штабнога вучэння тэрытарыяльнай абароны. Прадоўжыцца вучэбны збор да канца верасня. Уже с военнослужащими были проведены занятия по одиночной подготовке. И с понедельника спланирована вторая часть слаживания, второй этап, в ходе которого будет проведено слаживание в составе отделений, взводов, а также рот в целом для выполнения задач по предназначению. Все понимают значимость вот этих мероприятий и во многих моментах проявляют сами инициативу при выполнении задач. А также им интересна сама методика проведения сейчас занятий непосредственно по одиночной подготовке, потому что проводят с ними занятия опытные инструктора по каждой специальности отдела. 17 верасня беларусы адзначаюць Дзень народнага адзінства. Свята прымеркавана да пачатку вызваленчага паходу Чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь у 1939 годзе, у выніку якога падзелены па ўмовах Рыжскай мірнай дамовы беларускі народ зноў уз'яднаўся. Дзякуючы гэтаму наша краіна здабыла тэрытарыяльную цэласнасць і нацыянальнае адзінства. У святочны дзень, а таксама напярэдадні гэтай даты праходзяць шматлікія мерапрыемствы, патрыятычныя акцыі, аўтапрабегі і флэшмобы. Дзень народнага адзінства нагадвае пра важнасць згуртаванасці і ўзаемаразумення для дасягнення агульных мэтаў і росквіту краіны. Адна з найважнейшых каштоўнасцяў, якая аб'ядноўвае сёння ўсіх беларусаў, гэта наша гістарычная памяць. Памяць аб загінуўшых дзеля свабоды, незалежнасці і адзінства свайго народа. Беларусы памятаюць і шануюць подзвігі продкаў, якія адстаялі права на самавызначэнне. Сёння гэта памяць служыць падмуркам для нашай будучыні, нагадваючы аб цане міру і стабильности. День народного единства – это символ сплоченности, исторической памяти, общей ответственности за будущее нашей страны. Этот праздник – символ стабильности, мира, согласия в Республике Беларусь. Он стирает различия, ведь неважно, кто ты по профессии и по убеждениям, в этот день мы все часть единого народа. И главное, что нас объединяет – это память. То, что мы свято храним. Память о тех, кто пал жертвой геноцида в годы Великой Отечественной войны, кто отдал свои жизни, защищая и освобождая нашу Родину от немецко-фашистских захватчиков, чей беспримерный подвиг стал основой нашей государственности и национальной гордости. Каждый осознает, сила Беларуси
в ее людях, в их верности традициям, в их уважении к прошлому, готовности отстаивать правду о нем. И как прокурор особо подчеркнул, сохранение исторической правды – одна из важнейших задач органов прокуратуры, которая реализуется в ходе расследования уголовного дела о геноциде белорусского народа, возбужденном генеральным прокурором страны. Ведь мы не только защищаем закон сегодня, мы сохраняем и бережем прошлое. Расследуя уголовное дело о геноциде белорусского народа, когда каждый документ, каждое новое установленное имя погибшего, каждый установленный факт злодеяния немецко-фашистских захватчиков – это не просто юридическая процедура, это гражданский и общественный долг каждого из нас перед потомками. Народное единство – это сплоченность семей, коллективов, регионов, это уважение к истории, это четкое понимание того, что только вместе мы можем обеспечить мир, стабильность и будущее нашей Родины. Поэтому этот праздник – веский повод для каждого из нас задуматься и вспомнить о главном – о памяти, о долге, о единстве. Я ведаю, рэспубліканскі тэлепраект распачынае новы сезон. Маладзечанскія школьнікі паспрабавалі свае сілы на раённым этапе. Але гэта толькі пачатак. Удзельнікам шоу-віктарыны можа стаць любы вучань з 5 па 11 клас устаноў сярэдняй адукацыі Беларусі. Сярод асноўных мэтаў і задач праграмы выяўленне і падтрымка найбольш таленавітых вучняў, развіццё іх творчых здольнасцяў і цікавасці да навуковых ведаў, павышэнне прэстыжу прафесіі настаўніка. Інтэлектуальны тэлепраект – адзін з самых папулярных у школьнікаў. Арганізатары конкурсу – Белтэлерадыёкампанія і Міністэрства адукацыі краіны. В средней школе номер 14 стартовал отборочный этап телевизионного проекта «Я знаю». 20 талантливых пятиклассников Молодечнинского района сейчас показывают все то, что они умеют, знают и отображают это на бланках ответов. Я надеюсь, что среди них есть и тот, кто представит Молодечнинский район в эфире этого проекта, то есть в финале. В средней школе номер 14 города Молодечно, как и, наверное, во всех учреждениях, идет подготовка к этому проекту, идет отбор учащихся. У нас, например, этим занимаются в клубе, интеллектуальном клубе «Искра». Педагоги работают с учащимися начальных классов, 5-х, 6-х, 7-х, и таким образом ребята показывают неплохие результаты и в областном этапе, и некоторым из них посчастливилось принять участие в финале этого проекта. Некаторыя вучні вырашаюць паўдзельнічаць у праекце ўпершыню, іншыя правяраюць свае веды з году ў год. Усе пытанні ў межах школьнай праграмы для таго ці іншага класа. Але зразумела, школьнікам патрэбна праявіць кемлівасць і ўключыць мазгавы шторм, ды элемент удачы ніхто не адмяняў. Галоўнае правіла для ўсіх і кожнага – пакінуць хваляванне ў калідоры і паказаць усё, на што здольны. Прасцей зразумела тым дзецям і падлеткам, якія займаюцца ў гуртках і клубах знатакоў. Пераможцы раённага этапа прымуць удзел у абласным, які адбудзецца ў кастрычніку на базе інфармацыйна-адукацыйнай платформы Минского областного института развития адукации. Я готовился очень упорно, долго. Конечно, волнение всегда у всех присутствует, но советую не волноваться. Все всегда получится. Главное верить в себя. Мои любимые предметы – это математика, белорусский язык и белорусская литература, потому что на этих уроках самые добрые учителя. И на математике я чувствую себя очень уверенной. Я очень легко справился с заданиями, где нужно было назвать авторов книг и стихотворений. Самое сложное задание мне показалось последним. Там нужно было расставить знаки, минусы, плюсы, умножение и скобки. В таком конкурсе я участвую впервые. Задания мне показались не очень сложные, но некоторые были трудные. Я с нетерпением буду ждать результатов этого конкурса. «Дынамо» Молодечно у суботу у хатнім матчы абыграла хакейны клуб «Нёман» з лікам 4-2.
Ужо ў першым перыядзе каманды паспелі абмяняцца рэзультатыўнымі ударамі, закінуўшы ў вароты саперніка па 2 шайбы. У другім перыядзе маладзечанскія хакеісты вырваліся наперад, адправіўшы 3-ю шайбу ў вароты Нёмана. А ў фінальным адрэзку матчу канчаткова замацавалі сваю перамогу, забіўшы 4-ю шайбу. На гэтым тыдні дынамаўцы адправяцца ў Брэст, дзе ў сераду і пятніцу іх чакаюць матчы з мясцовым хакейным клубам. А вось наступная хатняя гульня адбудзецца 23 верасня. Нашы хакеісты ў Маладзечне будуць прымаць Наваполацкі Хімік. Беларускія сіноптыкі падвялі вынікі лета 2025. Як паведамляе Белгідрамет, сярэдняя тэмпература паветра па краіне склала 17,8 градусаў, што ніжэй за кліматычную норму. Прычым халадней за ўсё было ў Мінскай вобласці. А, напрыклад, у Гродзенскай тэмпературны фон адпавядаў норме. Такіх нізкіх сярэдніх тэмператур летняга сезону не адзначалася з 2017 года. Такім чынам, цяперашняе лета стала самым халодным за апошнія 8 гадоў. Што тычыцца тэмпературных рэкордаў, то максімальнае значэнне больш за 34 градусы зафіксавана 3 ліпеня ў Брэсце, а мінімальная тэмпература паветра адзначана на станцыі Клічаў 28 жніўня і склала ўсяго 2 градусы вышэй за 0. Запомнілася гэта лета і дажджамі. У Мінскай вобласці ападкаў выпала на траціну больш ад кліматычнай нормы, прычым самымі дажджлівымі месяцамі сталі чэрвень і ліпень, а самым сухім – жнівень. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я на бліжэйшыя дні. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы!